Юный герой Александр Овечкин. Зноў бой, зноў насядаюць гітлераўцы, зноў ідзе страляніна. Але ўсё радзей і радзей страляюць абаронцы крэпасці. Не хапае боепрыпасаў. І зноў Петя падыходзіць да камандзіра. Можа, чым-небудзь дапамагчы? Трэба, Петя, прабіцца да сваіх, а боепрыпасаў няма. Схаджу ў разведку. У разведку, задумваецца камандзір. Што ж, можа, табе гэта і ўдасца. Петя ўзяў пад казурок і пабег. Тут же сустрэўся са сваім сябрам Колем Нуйкавым. Хадзіў са мной. Куды? Па дарозе раскажу. Гайда! Сябры вылезлі з-за падзямелля. Навокал стралялі. Лажыся! Крыкнуў Петя сябру. Яны папаўзлі. Трэба было мінуць вароты, якія наскрозь прастрэльваліся гітлераўцамі, і выйсці за крапасную сцяну. Петя і Коля раптам заўважылі, што адзін склад з боепрыпасамі цэлы. Дзве ім былі сарваны выбухам снарада. Петя схапіў Колю за руку і пацягнуў да склада. Зайшлі ўсярэдзіну. Чаго тут толькі не было? Скрынкі з патронамі, гранатамі, пісталеты, вінтоўкі, цэлае багацце. Коля, бяры, як мага больш бяры, колькі зможаш памесціць. Гэты склад быў каштоўнай знаходкай для абаронцаў крэпасці. Баі разгарэліся з новай сілай. Фашысты не маглі зразумець, дзе рускія бяруць патроны. Мінула яшчэ некалькі дзён. Апошнія абаронцы брэсцкай крэпасці рынуліся на гітлераўцаў. А потым Петя Клыпа разам з дарослымі выплыў на другі бераг Буга.